Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачайце за невялічкую затрымку. Справа ў тым, што наш госць ехаў адразу ў студыю з аэрапорта, з самалёта, ледзь паспеў чемодан забраць у аэрапорце, таму трошку спазніўся. Тым не менш, мы рады вітаць у нашай студыі кіраўніка цэнтра еўрапейскі дыялог, дарадцу Светланы Ціхановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоля Лябедзьку. Добрый дзень, спадар Анатоль. Вітанне, але подкрэсліваю, што Зміцер большы аптыміст, чым я. Пакуль яшчэ летакі ў Кіеў не лятаюць з цягніка. Ну так. Але ўсё роўна, ўсё астатняе, дарога, чемоданы, ўсё. Чемодан, вакзал, Варшава, але наўпрост з Кіева. Я да гэтага і падводзіў, трошачку думалі зусім пра іншае, толькі што фактычна амаль з самалёта да нас у студыю прыходзіў Александр Чарнуха, які прыляцеў пазаўчора з ЗША. Ну і вось вы таксама з дарогі, у мяне наклалася адно на другое. Таму пра Кіеў, з якой мэтай там былі, што адбывалася, і Оля, раскажыце пра тое мерапрыемства, у якім бралі ўдзел. Ёсць пра што гаварыць. Мы зладзілі добрае мерапрыемства. Мы гэта цэнтр еўрапейскі дыялог, прызма украінская з падтрымкай Наумана. Яна была прысвечана беларуска-украінскім стасункам, і я думаю, што вот таких мерапрыемстваў не хапае. Калі гаварыць пра практычныя вынікі, нам удалося сабраць за адным сталом актуальных спікераў з таго боку. Быў дарадца офіса Зеленскага Михаил Падаляк, быў намеснік міністра па справах ветэранаў, быў прадстаўнік групы за дэмакратычную Беларусь, і вот гэты трохкутнік такі, які мы вялі размову, ён прынёс нам добрыя навіны. Перад гэтым я скажу, што сустракаўся асобна яшчэ з Падаляком, і ён ужо тады сказаў, што рыхтуюцца вялікія перамены, якія будуць датычыць беларускіх добраахвотнікаў. І гэта аказалася больш аптымістычна, чым думалася. Што мы на сённяшні дзень маем? З банкавай паступіла, проста ў выглядзе такога загада, ўсё ж такі там такая вертыкаль таксама існуе. У Міністэрства па справах ветэранаў, што літаральна вельмі сціслы тэрмін даць, палажыць на стол праект закона, які датычыць правовога стану добраахвотнікаў ва ўкраіне. Ведаем, што да сённяшняга часу это гады цягнуліся вот гэтыя праблемы, звязаныя з грамадзянствам, там, і з легалізацыяй і гэтак далей. То зараз, калі з банкавай працэс запушчаны, я тут магу сказаць уже як невялікі эксперт, то далей яно працуе. І сапраўды Богдан Яроменко, які прадстаўляў Верховную Раду, сказаў, калі гэта прыйдзе праект закону, за намі не заржавее. Мы гэта зробім вельмі хутка. І гэта за гады першая абсалютна такая пазітыўная навіна. І тут не толькі тое, што датычыць правовага стану, я хочу падкрэсліць, это не толькі добраахвотнікаў, але і чальцоў іх сем'яў, што вельмі важна. І калі мы адпрацуем гэты кейс, то тады можна будзе з ім ісці, напрыклад, выходзіць на іншую групу, як валанцёры, і проста беларусы, якія ва ўкраіне. І скажу, што гэта падзея, яна выходзіць за межы беларуска-украінскіх стасункаў, таму што многія глядзяць зараз на Украіну, як у нас там складваюцца стасункі. І усе казалі, і Падаляк, і Руслан Прыходзька, гэта намеснік міністра, і тыя ж самыя дэпутаты, яны казалі, што 2-3 гады назад это немагчыма было падумаць, што так можа быць, таму што пры слове у цэлым беларусы адразу нервовая рэакцыя і негатыўная. То за гэты час змянілася на палітычным узроўні стаўленне. У першую чаргу на ўзроўні і Зеленскага, і банкавай, і гэта пакрыху пайшло, і дзякуючы тое, што мы ўсе супольна робім там, і самі добраахвотнікі, якія змагаюцца, і іншыя палітычныя цэнтры, якія імкнуліся нешта зрушыць у пазітыўны бок ва ўкраіне. Таму я 2 дні інтэнсіўных там сустрэч, працы, але вельмі задаволены. Гэта той вынік, які можна рэальна сказаць, гэта недарэмна патрачаны час. Праўда, становіцца рана, апошняя тэза. Будзе праект закона,
і я просто пытаў намесніка міністра, мы можам туды даваць прапановы. І ён сказаў, так, давайте, і добраахвотнікі хай даюць, і іншыя беларусы, хто зацікаўлены. Таму вот зараз такая праца яшчэ інтэлектуальная, вот этой фармулёўкі, яны павінны увайсці ў гэты праект закона і пазмагацца за гэта. Спадар Анатоль, мне просто вельмі цікава, чаму, як пайшоў гэты працэс, тому что буквально пару тыдняў таму у мяне быў эфір, мы размаўлялі з былым амбасадарам Украіны у Беларусі Ігорем Кізімам і закранули вось гэтую тэму, праблему з легалізацыяй, ну найперш для беларускіх добраахвотнікаў, ну былых, ну вот, уявім сабе сітуацыю, чалавек адваяваў там колькі часу, звольніўся, хоча застацца ва Ўкраіне, і ў яго ўзнікаюць праблемы, тому что в адпаведнасці з заканадаўствам, як мне патлумачыў Кізім, міграцыйныя вот это все службы патрабуюць, каб чалавек прадаставіў даведку аб несудзімасці з Беларусі, і беларускі добраахвотнік, безумоўна, такую даведку прадаставіць не можа. Я ему сказаў, як вырашыць гэтае пытанне, ён мне сказаў, гэта праблема і гэта задача для вашых палітыкаў. Яны павінны штурхаць у плечы, у спіну, яшчэ ў якія органы цела украінскіх дэпутатаў, каб яны ініцыянавалі зменаў заканадаўства, і тады это пачне працаваць. Прайшло вот пару тыдняў, і вы мне кажаце вось такую навіну. То есть вот гэта дзякуючы, хто каго штурхаў, ці оно само неяк так склалася? Штурхалі ўсе, і Кізім штурхаў, і мы штурхалі, і праз дэпутатаў, і праз таго ж, ну, падаляка. Шукалі самыя розныя магчымасці, каб гэта рабіць. Ну так спрацоўваю палітыцы, ведаце, капля камень точыць. Мы на канферэнцыі астрожскіх якраз дамаўляліся з Галайчуком, адным з старшыняў групы «За дэмакратычную Беларусь», і дамовіліся вот так, сам насам, калі мы з ім размаўлялі, ну давай вот зробім хоць што-небудзь, вот за што можна учапіцца. І ён рэальна ўзяўся таксама. Я ведаю, што ён з аднаго з сваіх памочнікаў накіраваў вот на вырашэнне гэтай праблемы. Ён сказаў, я хочу, каб ён просто прайшоў па ўсіх гэтых кабінетах, па ўсёй гэтай бюрократы, каб мы сабралі гэта, увесь гэты масіў і паглядзелі, дзе там можна хоць што-небудзь зрабіць. Ну і вот зараз, канешне, трэба прыняць да ведама, што тое, што адбываецца, знешнія чыннікі, яны таксама сказваюцца. Усе гавораць пра мір, але рыхтуюцца да вайны. І я думаю, што на палітычным узроўні гэта таксама быў важкім такім аргументам, што калі падзеі пойдуць па горшаму сцэнару, то патрэбны ваяры. А вот мы ў першай частцы нашага круглага стола мы размаўлялі якраз пра стратэгію, там, так, як бы пачыналі са стратэгіі, а другая панельная дыскусія, она ўжо датычылася правовага стану добраахвотнікаў, валантэраў і беларусаў ва ўкраіне. І трэба нейкія матывацыю нейкую ствараць. На сённяшні дзень тое, што ёсць, яна якраз дэматывуе. Яна дэматывуе. Ну, конечно. Ну, углядзіце, ваяр беларускі загінуў. Калі гэта украінец, то там яму выплаты сям'і, таму што сям'ю ж трэба падтрымоўваць. А тут іншая абсалютная сітуацыя. Што ён там не так зброю трымаў, там не такі гераічны быў. Таму, ну, такіх прыкладаў вельмі шмат. І, ну, я вот цешуся, што гэта ёсць ужо не на ўзроўні там ідэі. Ну, калі намеснік міністра кажа, мяне вызвалі на банкавую, і мне паставілі такую задачу. І все, я буду рваць, ён сам былы афіцер, ён ваяваў, ён ведае гэту тэму, малады, энергічны, і гэта было, ну, вельмі так пазітыўна. Больш таго, там прыйшлі і добраахвотнікі якраз такое, з такімі радыкальнымі настроены. Падаляк, які быў, сказаў, окей, прыходзьце да мяне, калі што ёсць, мы можам працягнуць у маім працоўным кабінеце. Так што я думаю, што вот у цэлым, калі глядзець менавіта пра пазітыўныя навіны з Украіны, вось у такім аб'ёме, мне падаецца, што яны упершыню. Ну, раней былі якія там добрыя, ну, сустрэліся з гэтым, арганізавалі нешта гэта там, але падкрэсліваю, вот это тое штурханне, яно спрацавала, і дзякую усім, хто хоць што-небудзь рабіў у гэтым накірунку. Але ці вызначаныя нейкія тэрміны ўжо? Ну, міністр сказаў, што мне гавораць, давай праект закона. Але ён кажа, што пэўныя, ну, давай гэта сказаць лёгка, таму што там розныя ёсць міжсектаральныя пытанні, якія не можа міністэрства па справах ветэранах вырашыць сваім рашэннем. Яно мусіць правесці кансультацыі, напрыклад, з міністэрствам
міністэрствам аховы здароўя, так там ці з міграцыйнай службы по кожнаму асобнаму гэтаму кейсу патрэбна ўсё роўно правесці нейкія перамовы, патрэбна сфармуляваць агульную пазіцыю і яе замацаваць у праекце закона. Дэпутаты кажуць, што калі прыйдзе такі закон у Верховную Раду і вот з такім патрабаваннем ад банкавай і з прапрацоўкай у міністэрствах, яны прагаласуюць хутка і па працэдуры хуткага прыняцця это ўсё можа быць вырашана. Таму я бы глядзеў бы так, што каб да лета ўсё гэта было запушчана і стала законам прамагудзення. Ну, глядач под нікам Максим пытаецца, а чаму так змянілася стаўленне? Ну, гаспадар Анатоль сказаў про тое, што ўсё ж таки жывуць вайной і рыхтуюцца да магчымага, ну, скажем так, працяглага супрацьстаяння с Россией. То есть атрымліваецца гэта чисто меркантыльныя такія падыходы, разуменне того, что мільёны украінцаў выехалі с Украины. Я зараз сёння дакладней вот чытаў у тэлеграм-каналах украінскіх про тое, что як жа ж так, там пасля заканчэння школы, пасля першага курса моладзь адразу спрабуюць вывесці за мяжу. Ну, то есть воеваць няма каму, таму, як кажуць, хоць кропля, але нешта ці як, якія меркаванні, чаму? Некалькі фактараў, і гэты агучыў фактар. Другі фактар той, што вялікая колькасць людзей все ж таки працавала ў гэтым накірунку, пачынаючы таго ж Кізіма, які быў прызначаны адказным за Беларусь з боку Украіны, і дэмакратычныя сілы, і падчас самых разнастайных сустрэч і з міністрам замежных спраў Кулебай папярэднім, і з дэпутатамі. І трэцяе, гэта то, што вот у цэлым палітычна змянілася стаўленне ўсё ж такі да беларусаў, да тых беларусаў, якія за Украіну. І гэта, мне падаецца, самае галоўнае. А у вас ёсць разуменне, чаму вот раптам, вот мы бачым с нового года, умоўна кажучы, калі раптам на Новы год пад час свайго зварота да нацыі Зеленскі кажа «Жыве Беларусь». Потым Мюнхенская канферэнцыя, дзе ён зноўку згадвае Беларусь, потым інтэрв'ю амерыканскаму блогеру, дзе згадвае Беларусь. Да гэтага ці маўчаў, ці абыходзіў, ці негатыўнае стаўленне было? І раптам, чаму? Ну, не раптам, зноў жа, ну так раптам не бывае. Вот калі ты хочаш дасягнуць нейкіх мэтаў, ты нейкія наратывы, нейкія пасланні мусіш паўтараць на ўсіх узроўнях. І вот этот наратыў, што без дэмакратычнай Беларусі не можа быць бяспечнай Украіны, ён пачаў працаваць. І Украіна, і Зеленскі — это вот якраз дакладны такі прыклад. Не было шмат увагі там, вот я спытаў таксама у падаляка, говорю, вот ну шчыра скажы, ты ж там кожны дзень сустракаешся з прэзідэнтам, так? Вот яго працоўны графік там. Колькі там Лукашенко ёсць? Колькі там Беларусі? Ну, Лукашенко там няма. Нема. Последняя рефлексія, гэта была, так скажем, ну, кулуарная такая інфармацыя, гэта калі Зеленскаму распавялі, як Лукашенко яго ахарактарызаваў там. Вось, гэта за апошні там месяц, калі недзе там узгадваўся Лукашенко. А вот Беларусь, ён кажа, вот Беларусь, он калі-нікалі ў мяне сам пытае, што там Міша ў Беларусі? Ну, гэта важна. І я разумею, што я не пытаю там кожны дзень, там ці некалькі разоў на дзень, але калі гэта ў Зеленска вот тут замацавалася на падсазнанні, то яно і спрацоўвае ў рэаліях. Усё ж такі там прэзідэнцкая вертыкаль. Усё ж такі роля вот прэзідэнта, асабліва падчас вайны, яна вельмі важная. Яна вельмі важная. Мы мелі ўжо добра сфармаванае лобі якраз у Верховнай Радзе. Там дзеяздольная група, там 3 сустаршыні, яны працуюць вот на апошняй этой агульнай сустрэчы, якую мы рабілі з усімі групамі дэпутацкімі у Рыме, яны былі малайцы просто. Там і Ганчаренко, там і Гусі, яны якраз вот дэманстравалі, што ў іх ёсць яснае пасланне там па Беларусі, падтрымку. Яны сваю стратэгію распрацавалі. Вот спадар Гусь, адзін з сустаршыняў, ён зрабіў прэзентацыю сваёй стратэгіі. Я спачатку падумаў, што гэта яго асабістая ініцыятыва, бо ён вот сэрцам з Беларусю. Потым мне гляджу, открываю там яшчэ адна дэпутатка, яна з камітэта па
абароне і разведкі, яшчэ адзін дэпутат. То бок, ну, гэта такія пасланні былі, але Верховная Рада не можа вот некай групай там вырашыць гэта пытанне. Калі гэта ідзе з банкавай ад Зеленскага, это вялікі плюс, і як мы бачым, ён пачаў манетызавацца вось у правым полі. Дарэчы, я трошки можа ў бок, мне просто вот вельмі цікава, ўсё ж таки вы даўно у палітыцы, і на сённяшнія ваши адносіны з Падаляком, ваша даўнішняе яго яшчэ беларускае знаёмства нейкім чынам уплывае. Я нагадаю той перыяд, калі ён вельмі крытычна ставіўся да ўсёй беларускай апазіцыі, памятаем яго артыкул «Адбеліватель М», і пра Лябедзьку ён таксама пісаў не вельмі добра. Вот сёння... Калі ты доўга ў палітыцы, то заўсёды збярэцца мноства людзей, якія пра цябе гавораць нешта негатыўнае. Тут галоўнае зараз не капацца ў мінулым там, а глядзець, што мы сёння можам зрабіць. Вот калі мы, ну, мне реально няма часу вот там зараз аналізаваць, што там, калі пісаў, гаварыў там Падаляк, там пра Лябедзьку, там пра кагосьці іншага. Я гляджу зараз на яго таксама, як на, ну так, беларускае лобі. Некаторыя говорят, вот нам мне не падабаецца там Падаляк. Ну, ты знайдзіце лепшых там, хто можа вот наўпрост бы прийти і сказаць там Зеленскому, я перадаю прывітанне там ад, вот мне перадавалі ад Святланы Ціхановскай там, і ці дзякую вам за тое, што вы сказалі жыве Беларусь. Я на гэта гляджу, што мы можам зрабіць сёння, а не капацца ў мінулым. Ну, я бачу, што ён пасталеў, што ён змяніўся. Так, раней ён быў вельмі такі своеасаблівы журналіст, але якого памятаюць, у гэтым, відаць, была і ізюмінка. Зараз ён чалавек сваім думкай, я ведаю, што яго там непростыя адносіны там і ў адміністрацыі, але Зеленскі яго якраз вось і трымае як чалавека, які можа нешта рубануть такое вот сваё, і он не глядзіць там на аўтарытэты, самадастатковы, і гэта для нас плюс. Добра, што ёсць Падаляк, добра, што ёсць Кізім, добра, што ёсць група за дэмакратычную Беларусь, добра, што ёсць Прызма, гэта вот усе тыя структуры, людзі, на якіх мы сёння апіраемся ва ўкраіне. Я да ваяроў, да беларускіх яшчэ по адной тэме. Ось акурат таки напярэдадні буквально вашай паездкі ў Кіеў прайшла такая інфармацыя про тое, што нібыта беларускіх ваяроў, якія, ну, скажем так, чакалі свайго адпраўкі паездкі ў пэўныя падраздзяленні, а там ніяк у беларускім войску. Там ты можаш выбраць, куды ты поедзеш, дзе ты будзеш ваяваць, у якім батальёне там і гэтак далей, гэтак далей. А іх, як пісалі, ледзь там не под конвоем, приехали, забрали и повезли у іншае зусім, куды яны не писали сваю заяву, рапорта, а у іншае месца. І быў такі, ну, пэўны шум. Ці абмяркоўвалі гэтае пытанне, ці спраўджвалі гэтую інфармацыю? Можа, это нейкі фейк быў запушчаны? Вот ці ўздымалася гэта пытанне? Ну, відаць, не давезлі, бо яны прыйшлі на наш круглы стол. І прыйшлі з такім, ну, даволі такім ваяўнічым настроем. Ну, а мы говорим, калі ласка, вось крэслы, вось мікрафоны, давайте. Яны там зрабілі... Што яны далі? Яны там далі свае палітычныя заявы, хто ім падабаецца, хто там не падабаецца. Ну, сама сітуацыя, гэта была праўда ці не? Ситуация... Я разумею, не давезлі, але спрабавалі давесці? Ситуацыя была, але зараз хай гэтым займаюцца іншыя, бо я чуў некалькі версій, і зараз выкласці нейкую адну версію, значыць стварыць уражанне, што я яе там падтрымоўваю. Не ўсё проста, але яны былі на гэтай сустрэчы, і той же Падаляк сказаў, прыходзьце да мяне ў кабінет, і мы з вами будзем наўпрост гаварыць. То бок у іх, вот дзякуючы зноў жа таму мерапрыемству, з'явіўся яшчэ адзін канал сувязі, каб вырашаць гэтыя пытанні. Гэта пытанне не нашай, не маёй дакладнай кампетэнцыі, і я б хацеў, каб яны там разабраліся, і ўсё ж такі, ну, пакуль вот это змяненне на палітычным узроўні, я разумею, і про гэта трэба увесь час казаць, у большую ступень яны змяніліся таму, што былі самі вот эти ваяры, добраахвотнікі. Каб іх не было, то, магчыма, эта сітуацыя вот і засталася бы, ляднік нікуды б не зрушыўся. Таму павага, пашана, і вот мы приехали там з розных месцаў, і ў розныя месцы паехалі. Я вот палічыў неабходным згаварыць, што мы з'ездзілі на могілкі да Машы Зайцевай, якую пахавалі зусім недаўна.
Ну і я там не спрычыніўся яшчэ да выканання і там завяшчання, яна прасіла, каб не крэмацыя была, і зноў жа мы вот праз гэтых людзей тут велічэзна ім дзякую, удалося знайсці прамы выхад на Клічко і літаральна за 5 хвілін гэта остановіць. І вот у меня тут яшчэ такая чалавечая эмоцыя, мы туды з'ездзілі, побачылі і другіх беларусаў на этих лук'яновскіх могілках. Вот про гэта я готовы гаварыць, а там унутраная эта кухня, хай неяк разбяруцца самі. Сітуацыя непростая і эмацыйная гэта выглядае таксама. Я думаю, што у меня былі потым пасля камунікацыі з тымі, хто быў з МЗС, Міністэрства замежных спраў, з дэпутатамі. Ну, трэба знаходзіць нейкія формы, каб мінімізаваць вот гэтыя эмоцыі, ўсё ж такі вырашаць пытанне так, каб у людзей была матывацыя ісці і абараняць і Украіну, і Беларусь. Ну, беларускі бок прадстаўлялі розныя абсалютна людзі з розных структур. Это і офіс Светланы Ціхановскай быў вось прадстаўлены умоўна, ну і безумоўна та самая еўрапейскі дыялог Анатоліем Лябедзькам. Губарэвіч прадстаўляў каго? Атрымліваецца аб'яднаны пераходны кабінет? Ну, ён мог, і ў гэтым быў Кабанчук ад пераходнага кабінета. Да, карацей кажучы, і пераходны кабінет, і координацыйная рада былі прадстаўнікі, але просто вось пытанне ёсць ад Вожыка Патрыёта, які пытаецца, звяртаю увагу на тое, што гэтым разам у візіце бярэ ўдзел прадстаўніца па сацыяльных пытаннях Зазулінская. Наколькі атрымалася знайсці паразуменне з украінскімі калегамі? Ну, вы ўжо, як можна сказаць, арганізатар і кіраўнік дэлегацыі будете адказваць за ўсю дэлегацыю. Яе прысутнасць была вось менавіта ў звязку з гэтым пытаннем, звязаным з легалізацыяй добраахвотнікаў, ну, на гэтым этапе, ці ўсё ж такі нейкія іншыя тэмы закраналіся? Ну, па-першае, не маю нейкіх адносінаў да узначалення нейкіх дэлегацый. Мы і прызма арганізавалі. А ўжо як хто выкарыстаў вот гэта, ну, паглядзім, час пакажа. Я ведаю, што Зазулінская вельмі хацела прыехаць, таму што так прыйшлося там дапамагаць вырашаць візавае пытанне, яе трэба было, і гэта таксама асобная тэма, але яна прыехала на некалькі дзёнаў раней і засталася. Вот я вяртаюся, а яна яшчэ там, і яе галоўная місія, наколькі я зразумею, якраз усталяваць вот гэтыя жывыя чалавечыя кантакты. І была такая магчымасць. Намеснік міністра, які займаецца пад гэтымі пытаннямі. Я ведаю, што яна будзе сустракацца там і з ваярамі, і з прадстаўнікамі беларускай дыяспары, і з дэпутатамі. Таму, я думаю, ну, выкарыстаем максімальна па сваіх накірунку дзейнасці. Падчас этой сустрэчы, я вот узгадую, яна задавала якраз пытанне па кейсу Верамейчыка. І яна якраз вот хоча родных і блізкіх звесці з кімсьці з Украіны, хто мог бы нешта кампетэнтнае па гэтаму праблеме гаварыць і можа зрушыць з месца. Ну, калі удасца нешта тут вырашыць, таксама з маленькіх спраў складваецца вялікае. Вожык Патрыёт просіць удакладніць, можа у вас інсайды ёсць, падзеліцеся, ну, ці, скажем, ваши назіранні. Быў спецпрадстаўнік Кізім, ён пайшоў у адстаўку, а ці ёсць прыкметы таго, што некага прызначаць замест яго? Прыкметы ёсць. І я размаўляю, якраз былі два прадстаўнікі з Міністэрства замежных спраў, то гэта таксама падкрэслівае, што цікавасць ёсць, застаецца, і яны якраз займаюцца Беларусю. Але вось на гэтай пасадзе пакуль вакантная. Ну, яны спадзяюцца, што яна будзе запоўнена. Яе не ліквідавалі па пасаду. Яна застаецца. І Кізім, я думаю, яго трэба выкарыстоўваць як эксперта. Ён быў вельмі актыўны падчас гэтага круглага стала, і ён якраз дасведчаны, яго была ж падрыхтавана яго стратэгія, яго бачанне. Так што, я думаю, вот гэты капітал чалавечы, яго трэба таксама шанаваць і выкарыстоўваць. Ну, калі вось коротко, можа быць, па гэтай тэме, бо шмат хацелася б што з вами абмеркаваць, апроч гэтай вось тэмы легалізацыі, што яшчэ абмяркоўвалася, што яшчэ можна казаць, што па якіх накірунках з рукі? Ну, все, астатняе так будзем стрыманымі, таму што вот гэта мы можам ужо ўзяць у рукі і это адчуць. Але падымаліся вот кейс Верамейчыка, падымаўся кейс дактароў. З аднаго боку велічэзная недахоп,
А з другого боку зноў жа вот беларусы там яны называлі нават лічбы, колькі там было, колькі з'ехала, сколькі зараз засталося, і эта праблема ёсць. То бок набор вот этих праблемных пытанняў, якія датычаць не толькі ўжо не датычаць добраахвотнікаў, ён дастаткова так вялікі. Што з того боку мы пачулі? Той жа Руслан Прыходзька, намеснік міністра, ён гаворыць шчыра, вот моя кампетэнцыя. Але вот по гэтых пытаннях я могу вам дапамагаць в установлении контактаў, камунікацыі з міністэрствамі, ведомствамі, якія просто за гэта адказваюць. То бок я могу выкарыстоўваць вот свой патэнцыял чыноўніка, што я спілкуюся там з іншымі чыноўнікамі. Ну гэта таксама шанец, это ну як бы нітачка, за якую можна зачапіцца, выйсці з этой праблемы ўжо на тых, хто можа прымаць нейкія рашэнні. Я думаю, што калі мы вот будзем паспяховымі ў стварэнні проекта закона, які сапраўды вырашыць пытанні добраахвотнікаў і чальцоў іх сем'яў, то гэта будзе ў тыя лекалы, па якіх мы можам далей ісці. Але першае вот это зараз, вот это добраахвотнікі. І іх вырашэнне. Вот зараз трэба выкарыстаць, бо усе як бы эмацыйна выказваліся там шмат хто. Але зараз трэба просто сесці і палажыць это на паперу. Мовай проекта закона. Я чаму кажу, што калі мы этим займаемся, нас некаторыя крытыкуюць. Вот нема дасведчаных людзей, якія гэтым займаюцца, якія умеюць. Ну вот і вы можете, маючы падтрымку, не сфармуляваць і просто не трапіць у гэта. Таму трэба вот зараз напоўніць гэты змест, потому што ідэй шмат, падкрэсліваю, але вот палажыць на правовую мову, гэта якраз патрэбна спецыялістам. І я буду звяртацца да некаторых людзей, каб далучыць да гэтай справы. Ну так, сапраўды, у такіх пытаннях заўсёды трэба, каб спецыялісты выказвалі сваё меркаванне і дапамагалі фармулёўку. Это будзе як са зваротам коордынацыйнай рады наконт камбатантаў, якую потым абсвісталі з усіх бакоў. Ну і сапраўды, Верховная Рада гэтым не займаецца. Я шчыра скажу, тут, калі ўжо гаварылі пра нейкія інсайды, пытанне абмену мы абмяркоўвалі з Падаляком яшчэ гады 2 назад. Ну, просто падчас размовы. Ну, і тады ён сказал, не, гэта як бы тэма далёкая, закрытая, і ён так скажу, ну, гэтым займаюцца асобныя структуры, это не займаецца усе, хто там, Верховная Рада да гэта дакладна не мае адносін. Але так, это вот якраз прыклад. А зараз змянілася сітуацыя? Ну, у гэтым пытанні. Гэтое пытанне мы размаўлялі. Ну, што я пачуў адказ, што вот дакладна яны не дзеляць. Гэта украінец, гэта беларус, гэта там грузін і так далей. Это чалавек, які трапіў у палон, змагаючыся за Украіну. Ну, іх такая пазіцыя. Ну, зразумела, але да гэтага часу, ну, калі я не памыляюся, ніводзін беларус, які патрапіў у палон, вот нават з каліноўцаў некалькі чалавек знаходзіцца ў палоне ўжо некалькі гадоў нават, ніводзін не быў вернуты. 1000 палонных. Ну, будем спадзявацца, што вот зараз, калі вот эти ўсе зрухі пайшлі, і пра гэта гаварылі. Пра гэта гаварылі падчас круглага стола, пра гэта гаварылі на двухбаковых сустрэчах. Ну, я спадзяюся зноў жа, што калі вось многа, доўга і ўсе гавораць пра нешта, тады гэта акумулюецца як сапраўды нешта вельмі важнае. Гэта пытанне, якое вот абмяркоўвалася ну, падчас нашай паездкі ну, некалькі разоў. На завяршэнне, можа быць, просто патлумачыце там ці што-небудзь раскажаце цікавага. Усё ж такі, ну, зразумела, Падаляк удзельнічае у вот гэтым мерапрыемстве, гэта адно. Але вы з ім сустракаліся і па-за межамі гэтага мерапрыемства. Праўда, Позірк потым напісаў, але пра гэтую сустрэчу афіцыйна з украінскага боку ніхто нічога не паведаміў. Но это не важна, сустрэча была. Але навошта? Вот што абмяркоўвалі падчас яшчэ такого вот сустрэчы тэт-на-тэт? Гэта сапраўды сустрэча не для таго, каб рабіць прэс-рэліз. Мы п'ем каву, і я могу задаваць некаторыя пытанні, там, ну, можа быць, это як бы там не для публічнага асвятлення, але гэта, ну, вот я говорю, такія простыя пытанні. Колькі там вот Лукашэнкі у рабочым графіку Зеленскага? Ну, адказ ён дае разуменне больш глыбокія, ну, для таго ты асэнсаваў, наколькі мы там прысутнічаем. Ну, у нас была гадзінная сустрэча, размаўлялі ўсё, там згадалі яшчэ і футбол,
Я яго запытаў, чаму ён не гаворыць, я ведаю па сваіх каналах там літоўскіх, і ён атрымаў ордэн, але ён не публічна гаворыць, не агучвае і не хоча. І гэта абмяркоўвалі. І сітуацыю вот зараз у Верховнай Радзе, там групай як працуе, абмяркоўвалі вот эту сітуацыю, закраналі пра палонных, гаварылі пра форум астрожскіх, які будзе наперадзе, і мы хацелі падняць яго таксама ўзровень, і каб далучыць туды когось намесніка міністраў замежных спраў, і абмяркоўвалі, што там можа быць і якія могуць быць праблемы. Так што за гадзіну мы абмеркавалі вялікае кола, вялікі стос розных праблемаў, уключаючы там і нейкія прыватныя, там ён цікавіцца, што з маім сынам, ён ведае эту сітуацыю. Дарэчы, па-чалавечы там падыходзілі яшчэ людзі, з якімі я калісьці дзесьці перасякаўся там раней, вот яны задаюць такое пытанне. Так што я задаволены, вот гэта было інтэнсіўна, гэта было 2 дні, удалося яшчэ там на украінскай тэлевізіі выступіць, это таксама лічу вельмі важна, каб фармаваць грамадскую думку. І, дарэчы, вот это пытанне, як інфармацыйна працаваць, вот падчас круглага стала абмяркоўвалася і на двухбаковай сустрэчы, бо гэта пакуль выглядае як даволі такое слабое месца. Нам яшчэ не ўдалося выкарыстоўваць украінскія медыа як інструмент прасоўвання сваіх пасланняў. То бок яны нас выкарыстоўваюць, вот, што ім трэба для сваіх нейкіх такіх рэдакцыйных задачаў. А у нас пакуль што б мы хацелі, каб гучала і праходзіла. Пакуль не адпрацавана гэта, але думаюць пра гэта розныя людзі. Давайте да іншых тэмаў. Ужо ўзгадалі групу за дэмакратычную Беларусь у Верховнай Радзе. Такіх групаў некалькі дзесяткаў па ўсім свеце. Усё ж таки, ёсць карысць ад іх існавання? Ці это фармальная просто? Конечно ж ёсць. Якая? Якая? Глядзіце, не было б гэтай групы, там Гусь не пісаў бы стратэгію па Беларусі. А гэта нагода, это прэс-канферэнцыя. Гэта пішуць, гэта гавораць. Гэта дэпутаты выходзяць да мікрафона і узгадваюць Беларусі і так далей. Я разумею, што многім вынік гэта нешта такое, што можна ўзяць у рот ці у кішэню палажыць. Як мінімум, гэта якія-небудзь змены ў заканадаўстве нацыянальным на карысць беларусаў. Першае, гэта тое, што яны даюць магчымасць змяніць адносіны дзяржавы да беларусаў. І про это мы ўжо гаварылі. Другое, што яны могуць уплываць, это вельмі непроста, складана, таму што група, это ж не ўвесь парламент, там не большасць, простая. Але гэта магчымасць праз правыя механізмы нешта вырашыць. Так зараз можа быць па добраахвотніках. Прыклады ж розныя ёсць, як былі, напрыклад, у Літве, там перадолелі вета прэзідэнта, які хацеў, каб беларусаў паставілі ў аднолькавае ў правым плане становішча як і расіян. Гэта нейкія канкрэтныя звароты, гэта удзел дэпутатаў у нейкіх мерапрыемствах, якія там ладзяць, там народныя амбасады ці дыаспара. Гэта важна, калі на тваё мерапрыемства прыходзіць дэпутат, парламентарый. Это ж сапраўдны парламентарый. Это ж не беларускі варыянт, што там чыноўнік, якого прызначылі на 4 гады, які баіцца людзей. А гэта людзі публічныя. І дзякуючы ім, напрыклад, выкарыстанне таго ж Алексея Ганчарэнкі, у якога сотні тысяч падпісчыкаў, это ты можаш фармаваць пэўную думку сярод вялікай колькасці звычайных украінцаў, настаўнікаў, прадпрымальнікаў і так далей. І гэта ўсё важна. І, канешне, калі там, напрыклад, Пюці, это кіраўнік групы ў Францыі, кожны дзень у Твітары змяшчае інфармацыю, там, прозвішча, картку беларускага палітвязня, і гэта робіць ужо не месяцы, а гады. Гэта важна, каб у Францыі гэта было. Калі мы зараз арганізоўвалі это мерапрыемства, мы вельмі радыя, што нам удалося сабраць групы ў Рыме. Таму што лічыцца, ёсць такі стэрэатып, пра Беларусь думаюць толькі Польша і Літва. І нам было вельмі важна выйсці на эту далёкую дугу. І больш таго, Італія не проста краіна далёкая, але і важная, якая фармуе у значнай ступені еўрапейскую павестку дня. А прымем да ўвагі, што прэм'ер-міністр Мелоні гэта адна з немногіх
еўрапейскіх палітыкаў, якая можа размаўляць з Трампам. А мы сёння таксама ж ведаем, што няма ўжо еўраатлантычнай прасторы як нейкага цэлага. І тут патрэбны асобны план працы з Амерыкай і асобны план працы з еўрапейцамі. І мы таксама шукаем, глядзім на еўрапейцаў, хто тут мог бы быць нам карысным, каб выстраиваць адносіны з той же Амерыкай. Мы ж не можем вот просто ігнараваць гэта. Падабаецца там каму Трамп, не падабаецца, гэта іншая гісторыя. Трэба думаць за Беларусь і адбудоўваць гэтыя адносіны. І на кагосьці апірацца. У Рыме была фантастыка просто. Там на вот этой сустрэчы прыйшлі практычна ўсе. Нават прыходзілі дэпутаты ад тых, ну, хто мае імідж прарасійскіх партый. І нармальна выступалі вот, да Беларусі. Дзе тая Італія, дзе Беларусь. Але вот там 66, здаецца, дэпутатаў у групе за дэмакратычную Беларусь. Ну, вельмі добра. І дзякуючы гэтаму там закруціліся ўжо маленькія нейкія па праграмы. У нейкім універсітэце, у нейкая выстава. Вот, ну, мовна кажучы, была размова з спадаром Цеслерам, які вядома, у яго ёсць што паказаць, як прадэманстраваць. Ну, куды ісці зараз? Ну, пойдзем у групы за дэмакратычную Беларусь. І скажам, вот пакажам, глядзіце, што мы можам вам які скарб беларускі прадставіць. Давайте арганізуем выставу у вашым парламенце, ці тэматычную, ці нейкую іншую. Мы грукацца будем все равно сюды. І так, я падкрэсліваю, гэта нам ўжо не дзесяткі, а нейкія сотні пытанняў, якія могуць узнікнуць. Вот зараз 25-го свята. Дзякуючы гэтай групе за дэмакратычную Беларусь у сейме Літвы 25-го каля парламента на флагштоку падымецца чырвона-белы сцяг. І першы намеснік віцэ-спікер парламента сейма Літвы, ён кіраўнік групы за дэмакратычную Беларусь, Йозас Олікас. Дзякуючы ім мы 26 ладзім вялікі круглы стол. У нас ужо за 50 чалавек запісалася. У сейме, з дэпутатамі, з чыноўнікамі. І будем размаўляць, наколькі можна развярнуць крыху літоўскую палітыку. Сказаць... Вот я до того это пытаўся, это безумоўна выдатна, калі ёсць магчымасць праста такіх дэпутатаў арганізаваць там выставу Цеслера, там выставу, я не ведаю, там яшчэ каго-небудзь, там ці прэзентацыю, ці канцэрт, але у дадзенай сітуацыі больш цікавіць чаму. Вот колькі ўжо працуе часу, да прыкладу, умоўна кажучы, там група за дэмакратычную Беларусь у Нямецчыне, а да гэтага часу беларусам легалізавацца у Нямецчыне супер складана. Скардзяцца, што прыязджаюць, ну, умоўна, сірыйцы пераходзяць у міграцыю побач з беларусамі, і сірыйцам кажуць, ну да, у вас там вайна, вот тут у нас написано у наших паперах, а вы, беларусы, едьте назад у Беларусь, у наших паперах написано, что у вас там спокойно, ніякай войны нема, что вы прыйшлі за нейкім палітычным прытулкам, едьте. Ёсць група за дэмакратычную Беларусь, і беларусы прызнаныя нацыянальнай меншасцю ў Чэхіі, і візавы бан, і праблемы, і ўсё астатняе. Літву, дзе і вы зараз жывіце, і Ціхановская, і офіс, і ўсё такое, а да гэтага часу, як вы кажаце, развернуць так і не атрымалася да гэтага часу, нягледзячы на групу за дэмакратычную Беларусь. Ну, па-першае, давайте зыходзіць з таго, што тая ж Нямецчына, якую вы узгадалі, 500 мільярдаў зараз укладвае ў што? У падрыхтоўку да вайны. У падрыхтоўку да вайны. Ну, прымаем гэта да ведама. І гэта дамінуючы фактар. То бок, мы ў некаторых сітуацыях задаволены павінны быць тым, што мы проста замарожваем сітуацыю. Што яна не пагаршаецца. І гэта ўжо вынік. Па Літве мы ўжо хочам крыху большага. Ну, глядзіце, у нас там былі перамогі пераадолець вета прэзідэнта, набраць падтрымку ў 100 там галасоў. Ну, гэта дарагога каштуе. Это реально велічэзны аб'ём працы і менавіта праз гэтых дэпутатаў. Але мы разумеем, што тут два могуць быць падыходы. І вот на этом круглым столе мы паспрабуем сказаць, і у нас як назва круглага стола, вот беларусы там, адна з панельных дыскусій, беларусы ў Літве. Гэта магчымасці ці гэта выклікі? Вот сённяшняя ситуация, я бы сказал, там 51 на 49, что разглядается все равно как некий выклик, как некая такая проблемка.
каб мы памянялі гэтыя лічбы 51 на 49, гэта было б вельмі добрым вынікам. Это азначае, што мы тады не трапляем у бан разам з расіянамі, і гэта важна. Это азначае, што мы ўсё-такі захоўваем магчымасць там беларусам на сваіх машынах прыязджаць у Літву. Ну, некаторыя говорят, слухай, ну, это ты толькі калі гаспадар гэтай машыны, калі у цябе літоўская віза, ну, тут трэба разумець літоўцаў. Калі даць усіх, то ўсе на адзін гэты пункт, яны ўсе рынуцца на адзін гэты пункт. Вашу маёмасць щось не пашкодзіў, да. Тут не разлічыся потым з Еўрарадыё. Вось, і таму трэба знаходзіць баланс вот гэты. Пакуль нам удалося вот этой новой правячай коаліцыі, яны як бы зацікавіліся. Яны говорят, ну, давайте паспрабуем развярнуць і глядзець на беларусаў як на магчымасць. Калі гэта будзе прынята, так скажем, на ўзроўні коаліцыі, то што гэта можа азначаць? Ну, і як я кажу ім такія простыя прыклады. Гляджу, у 2020 годзе, калі мы там сядзелі з маімі там сябрамі, паплечнікамі, говорили, вот у Літве там нам нормально, калі, не дай бог, Путін пайшоў, мы узялі там зброю і вот тут бы і абаранялі. Я говорю, сёння, там, калі не я адзін застаўся яшчэ з такімі думкамі, то нас мала. Але ж мы можам змяніць сітуацыю. Я говорю, калі, не дай бог, будзе вайна, калі, не дай бог, Путін пойдзе там танкамі з маіх ашмянаў на Вільню, то беларусы пры пэўных адносінах да іх лёгка сфармуюць полк Каліноўскага. Для маленькай Літвы, якіх невялікая армія, некалькі там тысяч людзей, якія гатовы ваяваць, гэта рэальная сіла. Вот гэта бяспека. Бо ключавое слово, я вот думаю, 26 на круглым столе наши усе дыскусіі так ці інакш будуць вакол гэтага слова. Бяспека. І нам трэба вот ім даказаць, што бяспека яна звязана можа быць з беларусамі. Калі гэта так, то тады мяняецца і іншыя там накірункі. Не трэба выдаўліваць айцішнікаў, якіх 1000 чалавек з'ехала, таму што гэта там 50 мільёнаў там з бюджэта знікла. Не лішнія грошы. Это ж не Эміраты там, не Катар. І вот з гэтымі аргументамі трэба ісці, трэба размаўляць. Трэба ствараць вот гэтыя пляцоўкі, трэба рабіць гэтыя круглыя сталы, трэба запрашаць іх і пераконваць. І іншага няма. Давайте яшчэ одну тэму закранем, раз ужо узгадалі 25 сакавіка сцяг, які будзе у Вільні узняты, і на гэтае 25 сакавіка Лукашенко прызначыў сваю так званую інаўгурацыю. Хтосьці кажа, што гэта спроба как бы так перацягнуць гэтае свята пад сябе, нейкім чынам адабраць вось гэтую дату у дэмакратычных сілаў ці яшчэ што-небудзь. А можа просто супадзенне. Ну такі гісторык, што просто не ведае, што гэта за дата і ўсё не падумалі. Вот як вы лічыце, супадзенне ці не, і ці атрымаецца перабіць? Ну, я не прыхільнік ні першай, ні другой версіі. Я лічу, што гэты выбар асэнсаваны. І для Лукашэнкі вельмі важна зараз у прапагандысцкім плане зрабіць нейкую моцную заяву, што, ну так, это супрацьстаянне, якое доўжыцца ўжо амаль 5 гадоў, завершаецца. Яно завершаецца перамогай Александра Лукашэнкі. І ён аб гэтым заяўляе вот менавіта ў гэты дзень. Святы дзень для прыхільнікаў пераменаў, для апанентаў рэжыму. Лукашенко любіць лічбы. Ён даты падбірае, глядзіце нават на сваю выбарчую кампанію, першая іх версія, якая была, потым яны знялі, там, Дзень савецкай арміі. Ну, это такі падарунак тым, на каго апіраецца беларускі рэжым. Таму гэта выбрана свядома. Я толькі скажу, што нічого не заканчваецца якраз. Але прапагандысцкая абёртка будзе вось такая. Вот яны будуць заварочваць гэта, што все, было супрацьстаянне, але вот наш палкаводзец, ён перамог, і ў гэты дзень мы пра гэта заяўляем. Гэта прапаганда. А на самой справе я лічу, што Лукашенко, канешне, не пераможца, ні ў 20-м годзе, ні ў 25-м годзе. Это абсалютна відавочна. І першае, на што паказвае, што Лукашенко не пераможца, гэта рэпрэсіі.
Пераможца не можа вот жыць штодня, апіраючыся на рэпрэсіі. Это яго якраз слабасць і гэта яго разуменне, што людзей заставілі хадзіць вось па гэтай лініі ні ўправа, ні ўлева, але нічога не змянілі ў іх галовах, у іх адносінах да таго, што вакол іх. Таким чынам спроба, ну как бы так сказать, показать менавіта ў гэты дзень, что там дзень волі, але гэта дзень прэзідэнцкай маёй волі, да? Ваша свята я раблю вот сваім святам, ну таким сімвалам, что менавіта ў гэты дзень я аб'яўляю, что я вас перамог. Гэта будзе наратывы, якія пойдуць праз прапаганду, але падкрэсліваю, гэтага вот інаўгурацыя абсалютна нікому не патрэбная, і на Лукашэнку не патрэбная. Інаўгурацыя гэта састаўляючая выбараў, нармальных выбараў, дзе лічаць галасы, дзе перажываюць, там, дзе ноч не спяць, падлічваюць гэтыя галасы, адсоткі там, так? А тут няма нічога. Няма ні эмоцый, ні перажывання, усе ўсё ведаюць, все разумеюць абсалютна. Таму вот для Лукашенко эта інаўгурацыя, она абсалютна не патрэбная. І гэта не падзея там, ні для яго прыхільнікаў нават, ні для людзей. Ну вот такая фармальнасць, яны там яе правядуць і поставить галочку і далей пойдуць. Ну, сама так званая інаўгурацыя, фармальнасць, якая ў прынцыпе нічога не значыць ні для пераважнай большасці беларусаў, асабліва для дэмакратычнай часткі, ні для заходніх палітыкаў. Але факт застаецца фактам, ён нібыта падводзіць нейкую рысу над тым, што ну вот я тут умацаваўся, вот я тут паную, вот нейкі цыкл электаральны там ці ввогуле там цыкл прайшоў. Для Дамсил, вот на ваш погляд, давайте вот вы не маете дачынення там да недарадца Тихановская, вот просто человек досведчаны ў палітыку, вот палітэкспертам пабудьце таким, все ж таки, ці не варта Дамсилам нейкім чынам таксама у звязку з гэтым ну подвесці нейкую рысу, можа быть абраць новую стратэгію, можа перафарматавацца, можа што-нибудь іншыя мэты перад сабой паставіць, можа быть перастаць нарэшце там называць себя Дамсиламі, стаць апозіцыяй, ну а та самае ўжо ці казаць про Тихановскую там я не ведаю там прэзідэнтка электка ці там ну пытанне ж не ну калі-нікалі тэрміналогія вельмі важная, так. Але гэта не тая сітуацыя. Мне падаецца, што тут вельмі важна канцэнтравацца на тых рэчах, якія насамрэч вырашаюць нейкую праблему ці задачу. Ну вот часткай стратэгіі была дэлегітымізацыя вынікаў гэтых псеўдавыбараў. Это важна. Это важна. Потому што калі там больш за 40 краінаў заявляюць, што мы іх не прызнаём, калі там больш за 15 парламентаў прымаюць адмысловыя рэзалюцыі, ну гэта факт. І чым гэта важна? Гэта не толькі рэфлексія сённяшняга дня, гэта праца на будучыню. Важна абнуліць подпіс Лукашэнкі. Важна, каб дайсці да большасці беларусаў, які б разумелі, што нешта з Лукашэнкам не тое. І калі ён падпісвае нейкія пагадзенні з Пуціным, якія датычаць эканомікі, якія датычаць ваеннай сферы, каб у нас была прававая магчымасць заявіць, што яго подпіс 0. Так было з балтыйскімі краінамі. Калі яны дабіліся на міжнародным узроўні, што ніхто не прызнаў вот факт акупацыі. І гэта потым праз дзесяцігоддзі гэта прынесла плён. Это была правая аснова. Я разумею, вот гэта, чаму гэта трэба рабіць? Таму што гэта абавязкова спрацуе не сёння, дык яно спрацуе заўтра. Другая частка, што трэба зараз рабіць і чым вот, ну, я асабіста лічу важным займацца, гэта ўмацаванне суб'ектнасці. Вот для Лукашэнкі будзе важна вот зараз і пасля можа 25 запусціць праз прапаганду, што там у Тихановскай няма легітымнасці, што ну можа для некага это было, але нават з пункту гледжання там нейкіх фармальнасцей прайшло 5 гадоў і яна ўжо там не мае суб'ектнасці. Для іх вельмі важна разрушыць вось тую канструкцыю, якая ёсць у апозіцыі. Так яна, відаць, недасканалая.
Але змейстер, мы не толькі я, а давно у грамадскім жыцці палітычным, і ў мяне ёсць з чым параўнаць, і у журналістаў ёсць з чым параўнаць. Ніколі не была вот эта сістэма найбольш такая устойлівая, пры тым, што яе можна крытыкаваць з усіх бакоў. Але яна устойлівая, яна дае магчымасць выпрацоўваць дрэнныя ці нейкія стратэгіі, якія ёсць. І гэта важна захаваць. Тады што трэба рабіць у гэтай сітуацыі? В гэтай сітуацыі трэба першы крок зроблены, пагадненне Ціхановская Мецола. Колькі людзей говорили, это немагчыма, Анатоль. Ніякі еўрапейскі парламент не пойдзе на падпісанне пагаднення з нейкімі дэмсіламі. Мы гэта зрабілі. Зараз гэта трэба выйсці на нацыянальны ўзровень. Трэба ставіць задачу, каб 30 парламентаў падпісалі такія пагадненні. Яны, дарэчы, могуць вырашаць, это не толькі палітычная правая аснова, якая прызнае суб'ектнасць тых ці іншых структур ці людзей. Але гэта яшчэ, калі мы там прапісваем нейкія часткі, якія датычаць, напрыклад, меншасці беларускай ці адукацыі, нейкія канкрэтныя пытанні, то пасля тая ж нацыянальная меншасць беларуская ці дыаспара, яны звяртаюцца да дэпутата і говораць, вы падпісалі пагадненне, і там ёсць такі пункт. Давайте мы яго будем расшифроўваць. У нас гэта выглядае так, што нам патрэбна яшчэ адна школа беларускамоўная. Гэта зноў жа працуючыя элементы. Таму я менш бы зараз звяртаў на тое, што давайте яшчэ што-небудзь зробім, таму што просто трэба зрабіць нешта, так? Нейкі драйв запусціць. Трэба рабіць тое, што будзе даваць нейкі плён. Маё такое бачанне, як палітычнага аналітыка. Ну і на завяршэнне. Ўсё ж таки вы як чалавек, які сам не адзін год нават, відаць, прасядзелі ў турме за кратамі ў тым ці іншым і ў СІЗА КДБ і ва ўсім астатнім, і па гісторыі ведаеце, якім чынам вызваляліся адпускаліся палітвязні. Сёння ізноўку пачаліся размовы пра тое, што ўсё ж таки трэба мяняць стратэгію, трэба перастаць казаць пра ціск, пра пашырэнне санкцый і гэтак далей. Дарэчы, сёння раніцай пра гэта на гэтым жа ізноўку настаиваў Франак Вячорка у нас в эфіры, калі казаў, што ад ціску мы не мусім адмаўляцца, трэба толькі наадварот яго пашыраць, а іншыя кажуць, што трэба адмаўляцца ад ціску, звяртацца да еўрапейскіх палітыкаў, каб яны пачыналі размаўляць з Мінскам дзеля вызвалення палітвязняў. Вам бачыцца такая магчымасць? Вось тут якраз я не аналітык і не эксперт по палітвязнях. Хаця ў мяне ёсць свой досвед. Я неяк падлічыў, што больш за 65 судовых працэсаў, праз які я просто прайшоў. Складана сказаць. Я магу толькі зафіксаваць нейкія базавыя рэчы. Першае, калі б не было санкцый, то не было б інструмента навогул пра нешта размаўляць з рэжымам. Это трэба прызнаць як базавы. Іншая справа, наколькі яны эфектыўныя, працуюць, не працуюць, я тут якраз не спецыяліст. Але наяўнасць гэта, што яны ёсць і што яны для рэжыма балючыя многія, это факт. І я б сканцэнтраваўся зараз, як тое, што ёсць на сённяшні дзень, манетызаваць у вызваленне людзей. А што іншае можна прапанаваць? Што яшчэ? Толькі нешта адмяняць, нейкія санкцыі на максімальную колькасць вызваленых, на ўсіх вызваленых. Калі б ідэальны варыянт прапанаваць, абмяніць нейкія санкцыі на вызваленне ўсіх людзей і абавязковай умове спыніць рэпрэсіі, астанавіць канвейер рэпрэсій, гэта я б гэта ўзяў бы за базавую. Все астатняе это выглядае якраз про тое, што вы говорили, фармулёўка, а так давайте, а мы так пераставім. Што з гэта? Больш ці менш. Трэба сёння і шукаць іншага. Трэба знайсці тых, хто можа прыйсці з такой прапановай, просто, натуральна, Лукашенко там не пойдзе на перамовы з Ціхановскай ці з кім бы не было. Значит, наша задача знайсці тых, каго Лукашенко прыме за адкрытыя дзверы
і каб гэта было прамоўлена, агучана і зразумець, наколькі рэжым гатовы вот на гэта пайсці. Іншага не бачу. В прынцыпе, вы за такі дыалог на такіх вось умовах. Так, а не тое, што ціснем і не размаўляем да таго часу, пакуль рэжым не пойдзе на саступ. Ну, у мяне недзе такая больш вот такая цэнтрысцкая пазіцыя ў гэтым пытанні. Ну, можа, я не магу тут быць до конца аб'ектыўным, мне сын сядзіць. Як бы я кожны дзень я пра гэта думаю. І мне па-чалавечаму цяжка. Калі б я сам там быў, ну, я, відаць, быў больш радыкальны. Ну, реально так. Ну, я ўжо адчуваю сам по сабе, у мне ёсць з чым параўнаць. Но я тут не магу быць аб'ектыўным абсалютна. Адзінае, што мяне раздражняе вот гэта вот, што адбываецца там і ў медыа, і вот як быццам вот у некага там ёсць вырашэнне, а нехта там насупраць ад гэта адказваць. Ну, такога няма насамрэч. Насамрэч, падаўляючая большасць, ну, можа, нейкія фанатыкі толькі, але ўсе за тое, каб рэпрэсіі астанавіць, людзей вызваліць. Для таго, каб гэта зрабіць, ну, глядзім, што ў нас ёсць. Акрамя санкцый, у нас няма нічога. Значыць, калі гэта ўжо ёсць, то трэба знайсці інструменты, якім чынам гэта запусціць. І тут ідэі ёсць пэўныя, але, ну, відаць, іх рана агучваць. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Спадару Анатолію сёння ізноўку ў дарогу. Як бы гэта не хацелася адпачыць ці пагаварыць яшчэ, тым не менш, я нагадаю, што з намі ў эфіры быў дарадца Святланы Ціханаўскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе, кіраўнік цэнтра «Еўрапейскі дыалог» Анатоль Лябедзька. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Дзякуй усім за тое, што былі разам з намі. Ну і на завяршэнне хацелася б яшчэ раз нагадаць усім падпісвацца на сацыяльныя сеткі офіса Святланы Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінета і парламенцкі канал. І парламенцкі канал, да якога мае наўпроставае дачыненне спадар Анатоль. Гэта тэлеграм-канал, парламенцкі канал, так і называецца. Спасылачка будзе ў нас у апісанні. Ну і, безумоўна, не забывайце падпісвацца на YouTube-канал Еўрарадыё, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не прапускаць нашыя стрымы, і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і яшчэ раз нагадываю пра такую магчымасць глядзець нашыя эфіры і прадукцыю нашых партнёраў праз стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. Як гэта рабіць, таксама ёсць у нас у апісанні. Да сустрэчы, жыве Беларусь.